Брасцейчана багатыя на таленты лунінечылася рад усіх яе рэгіёнаў заўсёды мела сваю адметнасць. Гэта зямля выхавала шмат знакамітых паэтаў, пісьменнікаў, мастакоў і кампазітараў, навукоўцаў, выбітных адмыслоўцаў. Тут жа на лунінечынне ў цэнтры дзіцячай творчасці запальваюцца зорачкі танцу. З творчымі набыткамі клуба спартыўнабальнага танцу мерыанс пазнаёміліся і нашы карэспандэнты. вальс, танго, фокстрот, свинг, джамба, джайв, пасадобль, румба, ча-ча-ча. Гэтыми -ча -ча. и иншими сучасными бальными танцами досканалости володуют удельники танцевального коллектива «Миры Данс» Лунинецкого центра детячей творчести. Причем настолько досканала и удала, что навод у турнирах международных масштабов занимаются наивысшие узнагороды. Являемся очень активными участниками всех международных и конкурсов республиканских, которые проходят вот у нас в Беларуси и за пределами. Уже дважды были в Болгарии, становились лауреатами. Второй степени, первой степени. Один раз получили главный приз фестиваля «Золотая волна». В этом году мы были в Швеции в Стокгольме. Конкурс назывался наш «Балтийская волна». Мы взяли диплом второй степени. цавальны калектыў мерыданнц пад кіраўніцтвам святланы галка працуе ўжо на працягу 10 гадоў у скарбонцы клуба мноства дыпломаў медалёў кубкаў і іншых узнагарод а зусім нядаўна непярэдадні новага года артысты мерыданца ўзялі ўдзел у адных самых прэстыжных турніраў па спартыўных бльных танцах гран-пры беларусі прайшоўшы чатыры адбораныя туры і заступіўшы толькі танцорам з мінскай і гомеля на ттретью прыступку п'десталу гонару подняліся дзве пары з лунінцамікі таракович я Анастасия Трохина, а так само Святослав Чижик и Вероника Липко. Много чего было приятного, были разочарования, были победы, были проигрыши. Но все бывает. Мне понравилось то, что мы на турнирах завоевываем такие места, например, призовые, третье, второе, первое. У творчих планах колективу уже на этот год принять удел у делу в фестивалях и у форумах и у Юрмали и у Болгарии. И отметно то, что амаль кожное свое выступление танцоры начинают со своей визитной картки – Зунинецкого вальсу. Тому, дякуючи артистам гэтага клуба, гимн города Лунинца уже не один год улучшить со сцены пляцовок разных краин свету.